Могилевская область – территория здоровья. Широкомасштабная акция стартовала у Могилеве у спортивном комплексе «Олимпиец». Почалася яна з масавай фізразмінкі. Наведвальнікаў акцыі чакаюць выступленні гімнастаў, прадстаўнікоў адзінаборстваў і фітнес-цэнтраў. Для актыўнага адпачынку прадугледжана правядзенне спаборніцтва па дарце і стрытболе. Да 18 гадзін тут будуць працаваць самыя розныя прэзентацыйныя пляцоўкі. Здаровая кухня, выстава тэматычных малюнкаў, дэманстрацыя відэаролікаў, майстар-класы, дэгустацыі і флэшмобы, гульні і віктарыны. Уся праграма накіраваная на папулярызацыю здаровага ладу жыцця. У гэтым накірунку, дарэчы, в область мае своих лидеров. Лепшими населенными пунктами по формированию здорового ладу життя признаны Бобруйск, Быхов, Бялынічы, Славгород, Глуск и, зразумела, Горки. Яны, дарэчы, першими в Беларуси долучились до сети сусветной организации здоровья «Здоровые городы». Подчас акции он представляет особистую презентацию «Город Горки. Здоровый город».